Якое цудоўнае спатканне выйшла. І ты ще потым прыгатуеш вячэру? Такі ўжо кавалер. Ой, я не магу доўга чакаць. А што, калі мы пачнем з дэсерту? Молчать, злая спокусница. Разумны барбар. Я была так блізка, каб высмактаць твою эсэнцыю. Моя эссенция застанется невысмактанной. Ой, гэта сапраўды даволі сумна. Такія сакавітыя цягліцы. Такая зэбая шыя, божа. Можа, зробіш выключэнне для сэксі-малыхі? Ну, я зараблю тебе подарунок. Падарунак? Ай-яй. Ой, які міленькі. Ой, ну не трэба. А? Тут нічога няма. Я не буду вошкаться силами зла! Нет! Ну і як тобі десерт? Ти кайфанула так же, як і я? Холера тебе, малая говняшка! Просто дай мне ўжо эсэнцыю! Што гэта за хуйня? Сукубы выживають, висмоктуючи эсенцію ахвяраў. Без эсенції яны галадаюць. О, не. Твои кости зламаны. А значыць, дні смактання мінулі. Не пакідай мяне, я зраблю што заўгодна. Добрага адпачынку, дэманеска. Чакай. Так. Ты абяцаў прыгатаваць вячэру. Баяўся, што ты забудзеш. Што? Не. Еш. Не, стоп. Хіба ты не голодная? Не, ужо не. Еш ежу. Спыніся. Не, я не Давай, буду маё кусь. ўласны... Насамрэч смачна.